Бярыце і чытайце, быццам так спакойна і з надзеяй, спадзяваннем у вачах да нас вяртаецца першадрукар, беларускі асветнік Францыск Скарына. Паглядзіце на яго, калі яго кніга, такім чынам ён нясе нам асвету, постаць у поўны рост, апрануты ў рэнесансавы стыль, узмах рукі і... Але ж перад намі помнік, бронзавая фігура першадрукара, вышыней болей як 3 метры, і пашанцавала, што ён устаноўлены ў нас. Бытуе легенда, што шлях зносін паміж Кракавам і Вільняю да канца 16 стагоддзя ляжаў праз Ліду слонім Брэст. Зусім верагодна, што Скарына ехаў вучыцца з Полацка ў Кракаў праз наш горад і таксама бачыў лідскі замак. Ён і цяпер знаходзіцца непадалёку ад яго, на ажыўленым месцы каля фарнага касцёла. Гэта другі, дарэчы, па ліку помнік асветніку, які быў адкрыты ў незалежнай Беларусі больш як 30 год назад, 25 ліпеня 1993 года. А вы бачылі помнік Скарыне ў Лідзе? Калі не, то вам да нас!